Легенда про птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра птушку. І сёння я прапаную з вам паразмаўляць пра такую вельмі цікавую птушачку. Яна досыць усім вядома, але чамусьці толькі на слуху. Птушка сапраўды незвычайная, але вось у чым цікавостка. Яна вельмі дасканала была створана панам, вось сапраўды. А людзі пра яе кажуць дрэнныя рэчы. Таму прапаную паразмаўляць і крыху, неяк так выявіць яе ў іншым свеце, больш добрым ды лагодным. І размова, канешне, пойдзе пра казадоя, або па-беларуску гэта птушка гучыць як ляляк. Чаму менавіта ў ліпені мы пра яе будзем размаўляць? Планавала яе так закрануць яшчэ ў чэрвені, але ўсё ж такі перавагу аддала зязюлі. Яна вельмі дзіўна спявае, калі гэта можна назваць увогуле спевам. І ўсе мы гэту птушку чуем, але не ўсэнсоўваем, што гэта спявае птушка, а не нейкі там жабы ды квактухі. Вось, але давайте пачнем ад пачатку, бо і хрысціянскія легенды крыху жудасныя пра гэтую птушку маем. Руская назва гэтай птушкі казадой. Так, па-беларуску, як я ўжо казала, гэта гучыць як ляляк. Увогуле, што ж такое казадой? Ўсё проста, птушка, якая доіць коз. Жарт ці ўсар'ёз, калісьці лічылася, што гэтая птушка крадзе малако ў жывёл, у хатнія жывёлы. А ўсё вельмі проста, бо шмат казурак, усялякіх насякомых лётае над гэтай жывёлай, і казадоі палююць на гэтых насякомых. І таму там, дзе былі жывёлы, там заўжды было многа птушак. Іх бачылі людзі, і вось так неяк і пайшло. Дарэчы, пайшло яшчэ са старажытных такіх антычных часоў. Вось, але сапраўды малаком птушка не сілкуецца, а сілкуецца яна казуркамі ды насякомымі. Радавая назва гэта капры малгус, у перакладзе з латыні гэта спалучэнне дзвюх слоў. Капра гэта каза і малгус гэта даіць. Таму і атрымліваем нават па латыні гэта казадой. І цікава, што, як я казала, гэта птушка вядома яшчэ з антычных часоў, яшчэ Пліній, нам вядомы рымскі гісторык і натураліст, ён распавядаў пра гэтую птушку. І вось, магчыма, з яго гэта і пайшло такое крыху дрэннае меркаванне наконт ляляка, што жывёлы нават пасля таго, як птушка нап'ецца з іх малака, яны потым ці слепнуць, ці гінуць. Вось было ў яго такое меркаванне. А чаму ж па-беларуску ляляк? Вось тут таксама такая незвычайная звычайнасць, бо часам беларуская назва, беларускае слова, яно крыху запазычанае, калі датычыцца таго ці іншага там птушкі ці расліны. А вось ляляк гэта наша беларуская, бо лякаць гэта палохаць. І вось ляляк гэта менавіта ад гэтага слова і пайшло, што птушка магла палохаць і палохала людзей. І варта адзначыць, што сапраўды спалохацца пры выглядзе гэтай птушкі вельмі лёгка. Людзі, якія жылі раней, нашы продкі, яны былі вельмі назіральнымі, больш назіральнымі, чым мы. І, канешне, мелі такую больш цесную сувязь з прыродай. І, канешне, яны ў адрозненні ад нас ведалі кожную птушку, кожную расліну, як кажуць, у твар. Вось, дык твар у казадоя ён вельмі характэрны. Крыху больш будзе шансаваць гледачам, чым слухачам, бо я падрыхтавала шмат фотаздымкаў пра гэтую птушку, і вось зараз, магчыма, хтосьці ўжо бачыць яе
твар вельмі такі характэрны. Дарэчы, заўважыць гэтую птушку вельмі складана. Людзі іх бачаць сапраўды вельмі рэдка. Але яны іх чуюць цень, тут бачаць цень ад палёта, так, і чуюць іх галасы. І вось гэта ўсё спрыяла таму, каб складалася шмат легенд пра гэтых казадояў. Вот. І, канешне, самая такая знакамітая легенда, я вельмі так хутка распавяду яе, яна кажа нам пра тое, што гэта птушка пасылаецца нячыстым, ажно з аду, як кажуць, да, аднекуль адтуда. Вось, і гэтая птушка лунае па начах, бо бачылі часцей за ўсё па начах, і збірае душы грэшнікаў або іх сэрцы. Вось. І такая яна ўся жудасная, і яе ўсе палохаліся і баяліся, і яна мела такое, крыху дрэннае сэнсаванне у людзей. Таму самая папулярная легенда, якая існуе, яна абвяшчае нам, што вось гэтыя казадоі, гэта веснікі з царства мёртвых. І увогуле знешне такія небяспечныя птушкі сілкуюцца сэрцамі і душамі грэшнікаў. Ёсць яшчэ легенда пра тое, што гэта закаханая дзяўчына памерла ад самоты і лунае па свеце, вось так страшна крычыць, спявае тым самым пра сваё такое разбітае сэрца. І яшчэ ёсць адзін міф, які распавядае нам пра тое, што гэта быў хлопчык-сірата, якога згубілі бацькі, і вось ён таксама крычыць па начах і шукае сваіх бацькоў. Гэта такія асноўныя легенды, якія мы маем пра гэтую птушку, але цікава тое, што яны не станоўчыя, ні адна з іх. І ўвогуле вакол гэтага ляснога жыхара легенд вельмі шмат. Цікавы знешні выгляд птушкі, бо менавіта вось, як кажуць, вонкавая гэтая птушка і надала сабе такую рэпутацыю весніка некага з пекла. Сабіванне па сабе сапраўды становіцца адвачай птушкі, бо яны выглядаюць шалёнымі. І, сапраўды, гледзячы на гэтыя вочкі, хоць у фільме жахаў гэтую птушку здымай. Дарэчы, у птушкі гэта і шмат іншых мянушак. Гэта і начны ястраб, і паўночнік, і дрэмлюга. І ўсе яны адлюстроўваюць тое, што птушка жыве ў асноўным па начах. І там нашы продкі, і зараз мы можам яе пабачыць. Але калі яна ўжо трапляла на вочы, а мне пашчасціла трымаць нават казадоя ў руках, вось, то самае дзівоснае і арыгінальнае гэта дзюба, але у закрытым стане выглядае ўсё прыглядна, маленькая дзюба, але толькі варта птушкі яе адчыніць, і вы ўбачыце не проста выдатна такую прыстасаваную для лоўлі на ляту нейкіх жукоў, паўкоў, гэта сапраўды пашча. Пашча выглядае вельмі драпежна. І зазіраючы вось на гэтую птушку, на яе пашчу, цяжка сапраўды паверыць, што туды трапляюць толькі нейкія казуркі, а не сапраўды грэшныя душы. Выглядае страшна, выглядае дзівосна, і гэта таксама так адмоўча спрыяла таму, каб людзі ставіліся да гэтай птушкі адмоўна. Таксама ляляк што робіць? Ён выкарыстоўвае сваю дзюбу, гэту пашчу, менавіта каб пужаць. Вось ён лічыць, што гэта вельмі так будзе страшна, і сапраўды выглядае страшна. Таму калі трапляе ў рукі, адчыняе сваю дзюбу, а там, кажуць, рот-сачок. Па-руску вось арнітолагі такі тэрмін дадалі, бо выглядае, да. Цікава яшчэ і вочы, пра якія я ўжо казала. Птушка начная, днём ён заўжды спіць. І што ж ён робіць? Ён іх прыжмурвае, зачыняе часам вочкі, задзірае галаву, замірае і так спіць.
і адчыняе свае вочы, гэтыя вялізныя, чорныя, толькі тады, калі палюе ноччу, або калі спрабую кагосьці напалохаць. Дарэчы, цікава тое, што казадоі ніколі не бываюць з такімі на 100% заплюшчанымі вачыма, бо ў іх ёсць вертыкальныя прарэзы, і таму атрымліваецца, што птушка літаральна можа бачыць нават зачыненымі вачыма. Вось гэтыя вузкія шчыліны, яны дапамагаюць сачыць птушкі за кожным рухам, які там побач, і гэтак далей. І чорныя вочы днём, уначы яны зяюць як ліхтары, як аўтамабільныя фары, і паблізу адліваюць аранжавым, а здалёк увогуле белым такім фантастычным святлом, што можа здавацца, што гэта нейкі прывід, проста вось лятае прывід. Канешне, гэта палохала нашых продкаў, таму такія легенды склаліся. Птушка таксама вельмі унікальная па ўзроўні маскіроўкі, бо яе апярэнне фактычна зліваецца з колерам лясной падсцілкі некай, так, з карой дрэў і гэтак далей. І вось з дапамогай сваёй такой афарбоўкі ляляк маскіруецца. Ён днём спіць, ноччу лятае, днём спіць. Ён застаецца незаўважальным. І цікава яшчэ тое, што птушка размяшчаецца не папярок, як заўжды галіны дрэва, а ўдоўж. Вось, і гэта таксама прыцягвала вялікую ўвагу. Птушка заўжды сядзіць як не птушка на той галіне, так? Гэтыя вось мімікрычныя здольнасці і гэта такая дзівосная пасадка на галіну, яна таксама натхняла людзей, каб ствараліся такія усялякія легенды ды байкі адмоўныя. Але мы ж кажам, што гэта дзівосна, гэта вельмі дасканала. Чаму яна так сядзіць? Бо ў яе вельмі маленькія кароткія лапкі, і ёй нязручна сесці, як звычайныя птушкі. Таму яна сядзіць уздоўж, а не папярок. Дарэчы, птушкі настолькі дасканала маскіруюцца, што не пакідаюць свайго месца нават пры прыбліжэнні чалавека, і карыстаючыся часам вось гэтай дрымотай, чалавек можа нават узяць гэту птушку ў рукі. Вот. Дзе ж яны жывуць? Канешне, гэта не толькі там, дзе ёсць хатняя жывёла. Выбіраюць месцы, дзе шмат увогуле казурак, насякомых. Але ёсць адзін такі крытэрый, гэта павінна быць месца з сухім пасцілам, бо там, дзе затапліваюцца нейкія там землі, плошчы, то птушка іх пазбягае, а ўсё таму, што казадой не будуе гнёздаў. У першай палове траўня дзесьці ён адкладае прама на зямлю некалькі яек, і з іх будуць выводзіцца потым птушаняты. Таксама ёсць легенды, што гэта ляляк казадой, што гэта птушка увогуле не птушка, а нейкі дух, бо нават гнёзд не мае. І тут быў адзін, тут іх ужо шмат і так далей. Сапраўды гнёзд няма, гнездо не будуецца, як я ўжо казала. Што ж будзе гнездом для гэтай птушкі? Любая ямка, нейкі след, які заставіла буйная жывёла, увогуле нейкі там трава, і ён, ляляк, поўнасцю маскіруецца, і у гэтым паглыбленні гэта і будзе яго гнездо. Вось. Цікава яшчэ тое, што калі людзі знаходзяць увогуле гэтай нібыта пакінутыя яйкі ў некім такім паглыбленні у ямкі, то казадоі, каб берагчы сваіх нашчадкаў будучых, так, яны проста бяруць і адкатваюць гэтыя яйкі ў іншае месца. Але знешне як выглядае, што гнёзд яны не будуюць, напэўна, яны духі. Але не, гэта таксама, вось, зноў ж такі звярну ўвагу, вельмі вялікая дасканаласць Пана Бога, які стварыў гэтых птушак, бо гэта іх вельмі хітрае такое прыстасаванне, бо гнёзда прыцягвалі ўвагу драпежнікаў, а тут гнезда няма, і драпежнікаў ім попросту нечага шукаць.
Птушанят выводзяцца глухія, сляпыя, малыя, пакрыты такім пухам. Ужо праз тыдзень яны заходзяць з таго месца, дзе нарадзіліся, і ходзяць попросту дзе-то паблізу, некалькі метраў адсоўваюцца ад яго, пачынаюць лятаць дзесьці ўжо каля там, месяц, і праз некалькі месяцаў гэта ўвогуле асобныя дарослыя птушкі, якія жывуць ужо без удзела такога ў сваім жыцці бацькоў. Бацькі, канешне, яшчэ стараюцца іх апякаць, але вот. І гэтыя маладыя птушкі, яны пачынаюць вандраваць. І вось ужо менавіта з ліпеня і на працягу ўсёй восені мы можам бачыць шмат гэтых маладых птушак, якія сустракаюцца ўжо асобна ад бацькоў. І таму менавіта зараз я і прапаную углядацца ў такое начное неба і шукаць вачыма вельмі дзіўны і незвычайны палёт. Бо менавіта па ім можна пазнаць гэтую птушку. Лятун, ён вельмі цікавы, бо робіць гэта вельмі бясшумна. Ён то ўзнімаецца ўверх, то плануе ўніз, то праносіцца над кустамі, то можа куляцца, то можа нават завісаць у паветра ляляк. І, канешне, ўсё гэта ў поўнай цемры. Канешне, пры паляванні яны як бы так плануюць толькі на свой зрок і сілкуюцца яны ў паветра, гэтыя птушкі. Дык вось, канешне, яны ловяць усіх казурак і насякомых, усё толькі, што змогуць злавіць, але ў рацыён гэтай птушкі ўваходзяць таксама і дробныя пазваночныя. І страўніку часам не проста справіцца з ежай, і таму ляляк яшчэ дадае туды пясок, маленькія каменьчыкі і кавалачкі раслін. І вось толькі ў сабе ўявіце, чаму столькі цікавых і змрочных размоў ідзе наконт гэтай птушкі ў нашых продкаў, а не ў нас, бо мы з вамі ўжо кемлівыя і дасканалы, мы ведаем, што гэта проста фантастычнае стварэнне пана Езуса. Дык вось, лятае бясшумна, завісае ў паветры, вочы як у прывіда, жудасная пашча замест маленькага клювіка, дзюбкі такой, так? І ўсё гэта ён яшчэ дзесьці лётае, малако п'е, потым пойдзе камянёў назбірае, паклюе, і з першымі променямі сонца ён знікае, нібы злы дух. Вось, і яшчэ сядзіць удоўз галіны не як птушка, што таксама такія думкі дадае цікавыя людзям. І сапраўды, калі ён ужо садзіцца на галінку днём, адпачывае, спіць, вось гэтая мімікрыя вельмі такая яркая ў яго, то сапраўды ляляк больш падобны на парослую такую травой купіну або на галіну дрэва. Вось, і ў выніку ўсё гэтае такі назіранне чалавечае далі такую нядобрую рэпутацыю гэтай просто бескрыўднаму гэтаму стварэнню. І таму яшчэ пачынаючы з сярэднявечча лічылі, што ляляк або казадой гэта таксама птушка не толькі нячыстага, але яшчэ і ведзьм. Распавядаючы ўсё гэта пра гэтую птушачку, я хачу яшчэ дадаць тое, што ў іх вельмі цікавыя спевы. Часам яны, шлюбныя спевы нагадваюць жабак, нейкіх там лягух. А вось астатнія гукі, якія яны выдаюць, яны крыху сапраўды жудасныя, штосьці такое жудаснае, нібыта выццё, якое змяняецца потом стогнамі такімі і пераходзяць такія грубыя крыкі. Вось людзі, калі чулі гэтыя гукі, ды вонкава знешне птушка выглядае таксама вельмі цікава, то яны казалі, што вось гэта стогны такіх пакутнікаў, якіх ужо ляляк паспеў забраць за гэтую ноч. Вось, і сапраўды страшныя песні ўначы, а потым яшчэ яго і пабачыш, вось гэтыя чароўныя вочкі на дрэве. Да, можна сказаць, што гэта сапраўды нейкі такі прывід.
Вось і бурчаць вось так, ну, у двухкосці спяваюць в асноўным хлопчыкі, і спяваюць яны амаль што ўсю ноч напралёт. То гэты трэлі, то трэск, то такое крахценне, стогны, і ўсё гэта сканчваецца, канешне, з першымі променямі сонца. Сам ляляк, птушка вельмі такая невялікая, яна крыху меншая за голуба. У палёце сапраўды нагадвае драпежную птушку. Мне давялося нават трымаць у руках яго. Ён фантастычны. Ляляк просто фантастычны. І знешне ён сапраўды нагадвае вось яго пёр'я нейкія такія колер галін, колер лішаёў нейкіх, вось, што растуць на дрэвах. Вельмі такая цікавая птушка, і крыху было першы час глядзець жудасна на гэтую птушку. Хлопчыкі і дзяўчынкі знешне яны не адрозніваюцца. Вось, але змена формы такой сельскагаспадарчай вытворчасці, яно прывяло да таго, што ў цяперашні час жывёл амаль не выпасаюць, ну, такой традыцыйнай нашай форме, так? І, канешне, паступова пачалі знікаць і гэтыя птушкі. Таму менавіта 2021 год, птушкай гэтага года быў абвешчаны ляляк звычайны. Было гэта не здарма. Гэта каб прыцягнуць увагу да гэтай птушкі, пакуль што яна не знікае, але трэба больш так бережна адносіцца да гэтай птушачкі. Вось, і сапраўды ўсё тое, што я вам пра яе распавяла, гэта такія нестаноўчыя хрысціянскія легенды, ды ўвогуле легенды, ты чуткі, якія ідуць за гэтай птушкай. Трэба адсоўваць у бок, бо птушка фантастычная, птушка вельмі дасканалая, так як і яе творца. І таму вельмі заахвочваю ўсіх углядацца зараз у начное неба, бо маладыя птушкі ўжо падняліся на крыло, іх можна пабачыць шмат, як яны лунаюць у паветры, і, магчыма, хтосьці узгадае гэтую сённяшнюю праграму. Ужо вельмі хутка, праз 10 месяц, у пачатку верасня, ну, магчыма, дацягнуць да кастрычніка, калі будзе цёпла, птушкі ў Беларусі ўжо больш не будуць сустракацца. Зімуюць яны ў Афрыцы, туды яны паляцяць. І, вядома ж, будуць ляцець яны па начах, бо птушка увогуле вядзе толькі такі начны вобраз жыцця. Вось. Вельмі спадзяюся, што аповед сёння быў карысны. Хтосьці, магчыма, зблізу вонкава пабачыць гэтую птушку на відэа на YouTube-канале Радыё Марыя, магчыма, нават упершыню. Хтосьці пра яе чуў. Вось, вельмі заахвочваю да праглядаў начнога неба, дзе зараз можна сустрэць ляляка. Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.